Уладзімір Дубоўка, «А колькі б дзе не вандраваў», чытае Рагімова Валерыя. А колькі б дзе не вандраваў, хоць добра ўсюды і прыгожа, мяне цягнула да Пастаў. Хацелася пабыць ля Доўжа. У айчыне многа гарадоў і вёсак, незлічоны шэраг. А ўсё ж адсюль я ў свет пайшоў, і тут ён, гэты самы бераг. Матуля тут сваёй рукой мне на кашулі прала кужаль, закрыта ўсё сырой зямлёй, і аб сынах яна не тужыць. На гэтай, на сырой зямлі расло і спела тое збожжа, з якога самі мы раслі для працы ўпартай, пераможнай. На гэтай роднай мне зямлі бывала гора больш, чым сніцца. Цераз яе не раз ішлі праклятых войнаў калясніцы. За разам раз, цяжэй, цяжэй, яна здрыгалася ад болю. А ўсё ж прыйшла для ўсіх людзей шчаслівая настала доля. Спаткаўся з роднаю зямлёй, жадаю шчырым сэрцам роднай, каб больш не знацца нам з вайной, каб больш не знаць вайны, ніводнай.